Спадарня, Слухаю. вітаю. Вам прасілі перадаць ліст. Ви хворі? Нас на месца казалі толькі праз месяц. А што бачна? Я пайду, выбачайце, ліст. А откуда ви знаєте прикраси? А я магу вам давяраць? Ну, вядома ж, ви ж мяне ўпершыню бачыце. Тады глядзіце, я ўсім кажу, што гэта фамільная прыкраса, але насамрэч я набыў яе у вельмі таленавітай майстрыні. Яе клічуць Кацярына, але ўсе яе навакол з-пад Менску ведаюць як кроплі на далоні. І ведайце маё слово, яна будзе сусветна вядомайца. Так яна ўжо вядома, яна і моя майстрыня. У нас аднолькавая майстрыня, быць таго не можа. Я б хацела купіць яе ў вас. Колькі каштуе? Гэта фамільная прыкраса, яна не прадаецца. Колькі? 3 гадзіны. Вы можете замовіць самастойна. Кацярына, яна прыймае ўсе замовы і толькі ім рада. А чаму вы адбіраеце ў мяне самае дарагое? Вы як моя жонка. Та пачакайце. На, схадзі замовь мне. Беларуская валюта, даляр.